Так, добрый вечер, сябры, рады вас бачыць. Вось, ну, можна пачынаць уже так, наколькі я разумею. Так, канешне, ўжо час. Так, добра. Тады не будзем адкладваць, бо у нас сёння вельмі шмат працы. Вось, в прынцыпе, я з таго, што мінулы раз чытаў, там можна было бясконца гаварыць. Адно, што я шкадую, не сказаў пра адно словца, это мне вельмі раздражняе, якое цяпер пашырылася, было бяскрыўдным ці то трасянкавым словам, ці то дыялектызмам. Вось, але маю на ўвазе прыўкраснае. Ну, але чым яно стала, я проста асобна трэба доўга гаварыць і чытаць тэксты з эстэтыкі. Вось, але мне сёння гэтым займацца няма часу, калі ў мяне будзе хвілінка, вярнуся да гэта апошняга пункту з мінулай лекцыі, а пакуль што, ну, вось звернемся да сённяшняй лекцыі. Ну і вельмі прашу сачыць за экранам, таму што тут трэба не столькі чуць, колькі бачыць. Вось, так што ўсе улучшайце відэа, каб бачыць экран. Вось, і назірайце за мышкай, за тым, што я буду паказваць, тое, што там будзе выяўлена. Вось, тут лепш убачыць, чым пачуць ад мяне на сённяшні дзень. Пачуць гэта, ну, як бы так, толькі каментары да таго, што вы бачыце. Вось. Для некаторых, можа быць, та інфармацыя, якую маеце сказаць, будзе у некай меры шокавай. Для таго сяго яна будзе проста нават, можа, і не цікавай, асабліва, што звязана з вершам, таму што не ўсе пішуць вершы, вось, і не ўсе, ну, от разумееце, гэта робяць. Ну, тых, хто пішуць, часамі лянуецца, цікавіцца формай, а тут яшчэ пра народны вершык зроблены. Вось, ну, добра тады. Каб шмат не гаварыць, адразу пераходзім да нашай тэмы. Ой, значит, у нас сегодня лекция четвертая, замкальная. «Не я пяю, народ Божий». Словы Саракомлі в перакладе Янкі Лучыны. Ну, а змест, падзагаловак гэтай лекцыі такі, што выклічнікі і загадка народнага вершавання. Вось, ну, мы ведаем, што народныя песні пяюцца, і калі б яны не былі вершам, то іх нельга было б праспяваць, таму што проза пяецца, калі пяецца, то звычайна рэчытатывам, інакш яе праспяваць практычна нельга. Вось. Але як жа могуць складаць вершы непісьменныя людзі, ці можа для іх хто складаў, а яны потым ужо гэта выконвалі. Вось адкуль узяўся народны верш, і на чым я можа грунтавацца, як можна может такое быць. Вот. Ну, але тут яшчэ паўстае перад гэтым яшчэ адно пытанне прыроды выклічнікаў. Гэта абсалютна занядбаная такая часціна мовы, ці група слоў, нават калі гэта можна назваць і часцінай мовы. Вот, можа быць, это нават некарэктна. Вот. І вот гэтыя дзве тэмы адна з другой вельмі моцна злучаныя. Ну, уже тут ёсць Павел Бука, з якім у сумоўі, з якім вельмі многа мяне тут развязвалася, рабіліся адкрыцці, у тым ліку і ў гэтай галіне. Некалі я яму на выклічнік хацеў прадэманстраваць адзін просты закон, што два націскі, рытмавыя націскі, ікты, які называюцца, не могуць стаяць побач. Або адзін атаноецца, аслабляецца, значыць, а другі, альбо паміж імі ўзнікае паўза. Вось, я пачаў гэта дэманстраваць на выклічніках, і тут, нарэшце, я ўбачыў тое, чаго я ніколі не бачыў. Вось. Ну, вось да гэтага перайду, а цяпер пазначце свае пытанні. Наступныя. Фанетыка і семантыка выклічнікаў, рытміка выклічнікаў, семантычная эўрытмія, архірытмемы і іх пашырэнне ў вершах, камбінацыі і трансфармацыі архірытмем. Калі мы будзем гаварыць пра выклічнікі, ну, часткова будуць мецца і гукаперайманні, але ў меншай ступені, таму што гэта трошкі розныя рэчы. Дык вось, калі мы будзем гаварыць пра выклічнікі, то будзем гаварыць перадусім пра першасныя, невытворныя выклічнікі. Такія, вось, вы бачыце,
о, а, у, га, ох, ах, ой, ай, ат, ого, го, гей, циц. Ну, про, наприклад, ось, а охці, там, о, у, ага, ну, і гэтак далей. Можа быць там памяншальныя, оечкі, оюхны, аюхны, і гэтак далей. Вось, іх шмат, усе тут пералічаць няма сэнсу, і вы іх таксама бачыце на экране. Вось, ну, гэтыя частины мовы звычайна тлумачацца так, што яны як бы выказваюць пачуцці, але не перадаюць паняткаў. Ну, гэта як бы і слушна і не слушна іх значэнне. Я б сказаў, што яны перадаюць сэнсы значэння, але яны не ўкладаюцца менавіта ў паняткі, яны не канцэптуалізуецца гэтае значэнне. Бо было б дзіўна, што у нас атрымаецца такі парадокс. Адны і тыя ж выклічнікі могуць выказваць адзін сэнс, а розныя адны і тыя ж могуць выказваць розныя сэнсы, а розныя выклічнікі могуць выказваць адзін нейкі сэнс. Ну, тут нешта не тое, такое не бывае. Ось. Ну, па-першае, трэба ўсведамляць фанетычнай прыроды выклічнікаў, што яна абсалютна унікальная, як казаў чэшскі лінгвіст Калічка. Тут фанетыка бярэ верш над фаналогіяй. Вось гэта, можна сказаць, фаналогізацыя, лексікалізацыя выклічнікаў. Гэта страшэнны працэс, які цяпер адбываецца. Ну, цалкам іх знішчыць нельга, але часамі яны да такой ступені скажаюцца, ну, што проста жах. Вось. Ну, прыкладам, мяне, асабліва расійскай мове гэта назіраецца, не толькі беларускай, ну, вось, прыкладам, мяне ў універсітэце вучылі на лекцыях рускай мовы, што ёсць 3 выпадкі, калі у рускай мове трэба гаварыць фрыкатыўнае г. Ага, бог, тут х, ну і господи. Ось 3 выпадкі. Ага, сённяшніх, ну, калі паглядзець фільмы там расійскія, гэта далей ператварылася ў ага. Ну, не можа быць там г гэтае. Там прынцыпова павінна быць г. Незалежна ад таго, як гэта ўпісваецца ў фоналагічную сістэму расійскай мовы ці не ўпісваецца. Это просто грубае такое літаратурнае кніжнае вымаўленне, як быццам бы гэта чытаюць замежнікі, а не расейцы. В беларускай мове ёсць падобная рэч. Ну, у нас фрыкатыўнае г, з гэтым праблемы няма, але затое мы ведаем, што у нас ёсць прастаўное в, і мы яго лепім, дзе трэба, дзе не трэба. Вось. Ну, прыкладам, ёсць выпадкі, калі прыстаўное в не павінна ўзнікаць, асабліва гэта яны часта з'яўляюцца ў выклічніках. Я не кажу, што яно зусім не павінна. Яно можа ўзнікаць, а можа не ўзнікаць. Прыкладам, ну, вось, у нас ёсць такая тэндэнцыя пісаць сюды вох. Вот. Ну, чаму? Чалавек можа сказаць ох. Навошта яму казаць вох? Тут вот якраз той выпадак, як казаў Скалічка, калі фанетыка бярэ верх над фаналогіяй. Выклічнік не падпарадкуецца нейкім законам. Тое ж самае о мы можам вымавіць о. Тут яўна чуваць прыстаўное в. Можна сказаць о. Разумееце, горлавое такое о. Вось, можна сказаць просто о. Ну, такое лабілізаванае, звычайнае о. Ну, карацей кажучы, варыянтаў вар'явання аднаго толькі о бясконцае мноства. Я ўжо не кажу пра тое, што у нас націск экспіраторны, таму вымаўленне у нас экспіраторнае, выдыхальнае. Мы выдыхаем, каб нешта вымавіць. А калі вымаўляем выклічнікі, то яно можа быць і інспіраторным, удыхальным. Ні одно слово не вымаўляецца удыхальна. Напрыклад, нават я сам за сабой часто заўважаю, я такі чалавек эмацыйны, і калі мяне нешта падае, там нешта рвецца, нешта не склеиваецца, я магу сказаць і, разумееце, вот гэта і, якое не і, а насамрэч, а і. Вось, яно вымаўляецца удыханнем паветра. Чалавек просто рэфлекторна сціскае горла і адбываецца гэта ўдыханне. Вось, таму некаторыя нават філолагі, напрыклад, Аксакаў,
ну, не лічылі нават словамі выклічнікі. Ой, хаця, в прынцыпе, гэта словы і нават, я б сказаў бы, словы не службовыя, а бліжэй да значальных слоў. Яны нясуць на сабе вельмі моцныя акцэнты, чаго службовыя словы, якія б яны там не былі, ці нават займеннікі слабейшыя акцэнты нясуць на сабе, чым выклічнікі. Это значыць, што выклічнікі вельмі блізкія да значальных слоў, яны вельмі нагружаныя значэннем. Вось. А вот значэнне гэта, як бы, яго раскрыць, гэта рэч вельмі непростая. Вось. Таму, ну, по вялікім рахунку у нас нават няма літараў, каб перадаць выклічнікі. Ну як мы можам перадаць якім гукам? Вось калі мы спыняем коня. Ну, дзед мой часамі говорыў тр на коня так. Ну, але зноў жа гэта толькі прыблізна можна перадаць. У беларускіх выклічніках, ну не толькі беларускіх, і іншых мовах, напрыклад, назіраюцца такія гукі, якіх, ну, в прынцыпе няма ў нашых мовах. Ну, напрыклад, у нас ёсць выклічнікі кліксы. Вось, напрыклад, ось, это клікса, это клікс, наш цокольны гук. В афрыканскіх мовах гэтых кліксаў, ну, по некалькі штук есть в фоналагічнай сістэме. У нас в фоналагічнай сістэме зусім ніводнага клікса няма. Вось тут у мяне, по-моему, наш клікс, калі я не схібіў, абазначаецца вось так вот. Квадратный душ, такая вертикальная линия. Это наше цоканье. Вось, яно таксама, дарэчы, інспіраторнае, не экспіраторнае. Вот. І калі мы там в літаратуры перадаецца ці ца-ца-ца, ці цо-цо-цо, то гэта, ну, просто смешна. Это нічога не мае супольнага ні з пр, ні з ц. Гэтым. Ось. Иначе кажучы, літараў няма, каб іх перадаваць, і таму натуральна, што калі мы завучым выклічнікі праз літаратуру, яны скажаюцца, падганяюцца пад словы, ну і гэта ўжо не выклічнікі, это нейкі сурагат такі. Вось. Цяпер наконт таго, што выклічнікі могуць значыць. Я паспрабаваў разабрацца, яны вельмі добра раскладаюцца на кавалкі, иначе кажучы, ну, як не зусім добра, бо гэта все-таки дыфузныя гукі, і я не скажу, што вот тыя сэнсы, які я перадаў, яны дакладныя. Гэта нешта вельмі прыблізнае, вельмі далёкае ад таго, што ёсць насамрэч. Але дзесьці вот у такім кірунку. Ну, прыкладам, калі мы гаворым «о», то мы як бы засяроджваемся на нечым. «О», так вот глыбока ўдумваемся, так? Ось, калі гаворым «а», то мы открываем рот, дзівімся. Вот. Хаця гэта «а» можа быць рознае, і нават яны могуць быць узаемазамяняльныя. Ось. Калі мы гаворым «у», удыхальнае, інспіраторнае, зноў жа, гэта мы бачым нешта вялікае. Вот. Ну, тут наконт «і», я сам не згоден, я уже сам с собой не згоден, гэта не згода, потому что гэта такое экспіраторнае, і можа «і», там «а», «і», лухта нешта. Але калі мы інспіраторна і вымаўляем, то там зусім іншае значэнне, там хутчэй значэнне такого страху, жаху, здзіўлення, крыху з адценкамі здзіўлення і так далей. Вось. Ну, уже ты такія, як гэта сказаць, квазі ці псеўдасуфіксы, якія ўзнікаюць пасля гэтых літараў, гэтых гукаў а, о, у і гэтак далей, могуць быць там х, прыкладам ох. Дарэчы, у кого-то з пісьменнікаў там ёсць такая, у Дюма, по-моему, фраза, якую нават на філолог узяла за эпіграф да свайго артыкула пра выклічнікі. «Ах», сказаў ім па-партугальску. Ну, безумоўна, што смешна, бо «ах» будзе гучаць па-партугальску і не толькі аднолькава. Хаця тут зноў жа пытанне. Бывае, што ў мовах вельмі далёкіх выклічнікі падобныя, а ў мовах блізкіх выклічнікі адрозніваюцца. Гэта вельмі заблытаная такая рэч. Так вось, калі гук «х» вымаўляецца ў канцы, ну, мы як бы скідваем нейкі цяжар, спускаем на тамазок тое, што гэты галосны гук. Вось, калі наадварот і вымаўляем, то
Ай, так, мы зноў жа вот тое, што мы гаварылі, мы нейкім спосабам тармозім яго так унутрана. Зноў жа гэта нейкае прыблізнае адчуванне т там от. Вот яно такое, ведаеце, ну заўжды некае такое непрыняцце, адпрэчванне, казаў Шчэрба, блізкі да гуку выплёўвання. Ось, ну, ого-го. Гэты гэно можа быць і на пачатку выклічніка, можа як бы дзяліць нейкія элементы выклічніка. Часамі г патрэбна толькі для таго, каб мы не зблыталі гэты каскад такі выклічнікаў. Так што все гэтыя элементы не выпадковыя, ну, але, як бы сказаць, нашага паняццёвага апарату замала, каб іх растлумачыць. Ось, ну, на семантыцы я больш засяроджвацца не буду, я баюся, што гэта праблема, якую утопішся. Але самае цікавае, як выклічнікі выкрыкваюцца. Ось, яны могуць выкрыквацца або адзін, ой, або два, ой-ой, або 3, ой-ой-ой, або 5, ой-ой-ой-ой. Палічыце, адстукайце алоўкам на паперы, як вы выкрыкваеце ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй, ого-го-го, вось, у вас атрымаецца роўна 5, ні больш, ні менш. Вось, калі пісьменнік малюе 4, то нешта ён схібіў. 4 не можа. Ну, можа быць, але зараз трошки скажу пра гэта. Вось, ну, тое ж самае, які б мы не взялі іншы выклічнік, ого, ого-го, ого-го-го, хаця так, калі ой-ой-ой-ой вымаўляюць часта, то ого-го-го амаль ніхто не вымаўляе, але калі мы паспрабавалі, выйшла тое самае. Так само, як гаў, гаў-гаў, гаў-гаў-гаў, гаў-гаў-гаў-гаў. Вось. Тое самае, калі мы возьмем калыханку, то як пяецца? Колькі там гукаў? Атрымаецца 5. І што ў гэтым выпадку цікава, што самы моцны заўжды будзе апошні. Ось, ну, калі 1, то ён адзін і будзе моцны, калі 2, то будзе другі, калі 3, то будзе трэці, ось, а калі 5, то будзе 5, і моцны будзе першы таксама. Ну і сярэдні паміж імі таксама будзе крыху моцны, вось, інакш кажучы, калі гэта паказаць на схемцы, вось тут літарамі О обозначены просто склады. Далей мы, калі будем разглядаць схемы рытмавыя, то мы будем всюды літарай О вялікай малой абазначаць склад. Калі літара малая, значит склад не пад націскам, ну ці аслаблены. Выклічнікі, дарэчы, тое, што прыкладам О ўсюды і 5, і 3, всюды О ёсць, значит, всюды там ёсць націск, але там ёсць націскі слоўныя, але там нема іктаў, рытмавых націскаў. Інакш кажучы, вот гэтыя маленькія літары О, гэта выклічнікі, якія стаяць у слабых пазіцыях, на якія не падаюць ікты, вось, а вялікія гэта тыя, якія стаяць у моцных пазіцыях, на якія падаюць ікты. Вось, і што тут яшчэ цікава, паглядзіце. Канцавы самы моцны, потым другі слабы, потым трэці ўжо мацнейшы, і калі вот, асабліва добра на пентадзе, гэта відаць на 5складовым каскадзе выклічнікаў, тут мы бачым самы моцны першы і апошні, а пасярэдзіне як бы сярэдняя моц такая яго. Вот. І гэта потым, на прыкладзе вершаў мы гэтым будзем сутыкацца. Фактычна, калі мы звернемся да вершаў, то можна сказаць, што там, дзе тоўстыя О, гэта дзе самыя моцныя, гэта абавязковыя, больш ці менш абавязковыя месцы для націскаў, а вось гэта, дзе О не тоўстая, дзе проста вялікае О, гэта проста як бы, ну, такой факультатыўны ікт.
Ён можа быць, а можа не быць. А вось тут, калі яго няма, то яго таксама можа не быць, але тады ідзе страшэнная дэструкцыя рытму, калі яго няма. А калі вось гэты, который пасярэдзіне, вот, тут няма націску, ну, тут такая дэструкцыя можа не быць. Можа, карацей, ён мала ўплывае на структуру рытму. Вось. Мы до гэтага яшчэ вернемся, для таго, што я вам тут кажу. А цяпер мы звернемся яшчэ да лагічнай эўрытміі, да, як казаў Вільгельм фон Гумбольдт, рытмікі сэнсу. Вось. Рэч у тым, што гэтыя бінарныя, трынарныя структуры. Яшчэ вот, што хочу звярнуць вашу увагу, глядзіце, у тым, яшчэ вяртаюся да рытму, калі мы адзін, то мы маем адзін. Калі у двускладовым групе выклічнікаў одна моцная пазіцыя, то раскладовай две моцныя пазіцыі, у пяціскладовай тры моцныя пазіцыі. Інакш кажучы, увесь час фігуруе, ну, калі не адно, то або дзве, або тры, ну, нейкія адзінкі. Вось. Нават у пяцёрка насамрэч, нават пяцёрка насамрэч, як бы сказать, такая вот схаваная акцентная трыяда. Вось. Трыяда оказывается дыядой, а пентада оказывается триядой. Такая вот хитрая арифметика. Ну, і гэта все можна тут вось бачыць, назіраць. Значыць, дык вось, гэтыя трыяды і дыяды, яны ўзнікаюць не толькі ў выклічніках. Фактычна для нашага мозгу характэрна укладваць нават нейкія сэнсы або ў бінарнай пазіцыі, вось, або так, я тут еще умудрился не написать бинарные, написал двойче тринарные. Вот как раз и поправляю. Значит так, вось. Ну, прикладом старожитности есть такие бинарные позиции, как правый, левый, теплый, холодный, земля, небо, инь-янь, плюс, минус, субъект, объект, анализ, синтез, поэзия, проза, дегласія, білінгвізм, купала, колас, ну і так далей. Вось. Самага роднага характару, самага роднай прыроды. Калісьці, помню, савецкай дыялектыцы пісала, што не вось гэта міфалагічная апазіцыя, гэта адно, а вось дыялектычная гэта зусім іншае, яны як бы навуковыя, нічого падобнага. Гэта тыя ж самыя структуры мозгу, якія працуюць і ў міфалогіі, і ў дыялектыцы, там, і дзе заўгодна. Ось, у структуралізме яны працуюць. Вот. А з іншага боку мы укладваем як бы нашыя веды вельмі часта ў трынарныя такія структуры: маленства, сталасць, старасць, цела, душа, дух, тезіс, антытезіс, сінтэз, завязка, кульмінацыя, развязка і так далей. Я думаю, это все знаёмы, і так можна бясконца. Вельмі часта музычныя творы, літаратурныя творы будуецца такая трохчасная кампазіцыя характэрная. Вось. Ну, бінарныя пазіцыі могуць выступаць як трыяды. Прыкладна, катэгорыі эстэтыкі у нас вядомая: прыгожая, пачварная, высокая, нізкая, трагічная, камічная. Тут як бы з аднаго боку апазіцыі плюс-мінус, а з іншага боку іх якраз роўна 3 штукі. Вось. Думаць, што гэта ўласціва прыродзе, ўласціва аб'ектыўна, я думаю, што гэта быў бы эсенцыялізм, такая вот заганная бачанне свету. І я так думаю, што гэта все-таки ўласціва не прыродзе тут таго, што мы вывучаем, а нам. Вось нам, скажем, бінарныя гэтыя апазіцыі, яны эўрыстычныя, яны як бы ствараюць два нейкія полюсы, паміж якімі у нас адбываецца працэс пазнання. Вось яны вельмі зручныя для нас. Трынарныя, яны пакідаюць уражанне камфорту, завершанасці, нашчучы мы адчуваем, што, як бы сказана, гэта ўсё. Вось. Ну і можна бясконца браць любую галіну філасофіі, літаратуры, дэманстраваць, ну, як такія вот структуры укладваецца наше мысленне. Напрыклад, Клімент Смаляціч сэнсы Святого Пісьма тлумачыў: целавы, душэўны, духовы.
Ну, кого мучили марксизмом, ленинизмом, то помните, что какие складники марксизма были: классичная немецкая философия, ангельская политэкономія, утопічны сацыялізм, до трыяда. Вось. Далей дысцыпліны, які мы вывучалі: дыялектычны матэрыялізм, политэкономія, навуковы камунізм. Вось. А вось антыкамуніст Поппер, ён показывае розныя падыходы навуковыя, піша эсэнцыялізм, інструменталізм, крытыцызм. Вось яго зноў чамусьці выйшла трыяда. Чаму яна выйшла? Незразумела. Яму так комфортно думаць, так комфортна гэтую рэчаіснасць будаваць. І Елізар Меліцінскі, напрыклад, апісвае паэтыку гістарычна, піша: паэтыка без паэтыкі, паэтыка стылю жанру, паэтыка аўтара. Зноў трыяда чамусьці ўзнікае. Альбер Камю дзеліць характар людзей: Дон Жуан, акцёр, заваёўнік. Фёдор Сцяпун дзеліць характар людзей: мешчанін, містык, акцёр. Назім Хаміту, такі філосаф і псіхолог сучасны, дзеліць на людзей нуды, людзей тугі, але выніку гэта ўсё яго абяртаецца таксама трыядай. Вот гэтая апазіцыя людзей нуды, людзей тугі абяртаецца тугой, нудой, свабодай. Вот. Як вы усвядомілі, што гэта все наш суб'ектыўны падыход, і ў гэтым аб'ектыўнага, калі ёсць, то вельмі мала, то я вам нагадаю, быў такі расійскі філосаф 16 стагоддзя Ермалай Эразм. Так вось ён прыроду апісваў у выглядзе трыяды, звязаў гэта святой троіцай, тлумачыў: святло, змрок, цемра, ветер, навальніца, бліскавіца. Чалавека ён апісваў так: вонкава розум, слова, не дакладней, унутрана розум, слова, душа. Вонкава галава, тулава, канцавіна. Зробіце: галава, тулава, канцавіна. Яны ж паміж сабой як бы не падобныя, яны это розныя лагічныя шэрагі. Але ў нашай галаве гэта пакідае ўражанне такой гармоніі, завершанасці, мы задаволеныя. Фальклоры, сонца, месяц, зоры, ну і гэтак далей. Ну, можна гэта бясконца працягваць. Але на гэтай семантычнай рытмі больш спыняцца не буду. Я хочу паказаць, што трыяды, які мы назіралі ў выклічніках, гэта зусім не выпадковая з'ява, і на іх будуюцца якраз і вершы. Вот гэта якраз і ёсць тая аснова, на якой будуецца і народны верш. Я цяпер вяртаюсь вот да гэтай нашай схемкі, дзе у нас манады і дыяды паказаны жоўтым, а трыяды і пентады паказаны чырвоным. Чаму? Рэч у тым, што ў стварэнні верша бяруць, нашага беларускага верша, еўрапейскага верша ў цэлым, бяруць удзел толькі вось гэтыя дзве структуры, якія абазначаны чырвоным. Вось гэтыя, якія вызначаны жоўтым, яны не бяруць удзелу ў стварэнні верша, таму што яны аглютынуюць, як бы зляпляюцца ў структуры большыя. Вот альбо трыяды, альбо пентады, гэтак далей. Праўда, трэба зрабіць агаворку, прыкладам, там всякие там припевы такие вот у фольклорных вершаў: го, там то, там то, яны не цураюцца і манадаў, і дыядаў. Але увесь верш, увесь тэкст мы не можам пабудаваць на манадах і дыядах. Гэта як бы, калі вось гэта пазначана чырвоным складаюць аснову коланаў, то гэта пазначанае жоўтым складаюць аснову комаў. Комы — гэта такія маленькія коланы, адцінкі. Яны таксама самастойныя, як коланы, але яны фактычна выконваюць роль нейкіх бардзюраў, тое, што аздабляе ў цэлым радок колан. Вось. У народным вершы няма радка, ёсць коланы. Вы гэта ўбачыце потым, калі мы будзем разглядаць. Вось. Але я зраблю агаворку. Ёсць мовы, напрыклад, монасілабічныя, такія як кітайская, в'етнамская, кхмерская. Вось. У гэтых мовах, яны ўжо сама назва монасілабічная сведчыць пра тое, што слова складаецца з аднаго складу. Крайні выпадку з двух складоў. Большых слоў там, калі яны ёсць, то гэта звычайнае пазычанне, значна пазнейшае. Я не настолькі дасведчаны ў гэтых мовах, каб нешта меркаваць. Я магу тут сказаць адно, што калі ў нас колан ці сінтагма, часамі нават фраза гаворыць, хаця фраза складаецца з некалькіх сінтагмаў. Вот я вам покажу. Тут у меня схемка есть таксама. Вы бачыце: гук, склад, слова, сінтагма, фраза. У вершы склад, стапа, колан, перыяд, страфа. Так вось, у нас
от, синтагмы, полон. Основу верша складаюць большая структура, а він складаюць одна- і двускладовая. Таму іх на верш адрозніваюцца не толькі таму, што і там музычны націск, там ці шэкі, там як-то храматычныя, там квантытатыўныя націскі, а тым, што іх гэтыя коланы нашмат менш, чым у нас. І таму наши ямбы харэі, да іх просто, ну, яны сюды нельга змясціць ямбы харэі, не ўлазіць у гэту такую маленькую структуру. Вось. І, напрыклад, в'етнамская мова вылучаецца тонамі, а кхмерская экспіраторны націск, як і ў нашай мове. Вось, але тым не менш кхмерскае вершаванне больш падобнае да в'етнамскага, чым да еўрапейскага, беларускага прыватнасці. Вось. Таму цяпер пераходзім да вершаў. Значыць, вот гэтыя структуры, фактычна дзве структуры, 3 склады і 5 складоў, і складаюць аснову народнага верша. Але трэба зрабіць одну агаворку. Что слово, не все слово скончается на, ну, маюць канцавы націск. Есть словы, якіх націск на апошнім складзе, на перадапошнім і так далей, но часцей за ўсё на перадапошнім. Нават найбольш пашыраныя такія словы. Там, натуральна, куды мы падзенем той націск? Ён ж не адваліцца нікуды. Таму колон мае ядро, вось гэтае трохскладовае, а што пасля апошняга націску, гэта синтагматычнага, канстанта яго будзем называць, глядзіце, у нас вось фіолетовым колерам пазначаныя канцавыя самыя моцныя націскі. Вось. Што перад імі пазначана чырвоным, гэта радок верша. Што пасля іх, вот тое, што пазначана такім блакітным, гэта клаўзулы. Вось гэта нулявая клаўзула мужчынская, гэта жаночая, а вось гэта бэклічна выслізкая, як я называў кантэмір, я называю за кантэмірам. Вось. Іначе кажучы, вот гэтыя ядры, якія мы назіралі ў выклічніках, у верш яны могуць яшчэ нарошчвацца, але нарошчваюцца не спераду, а ззаду. Вось. Таму ўсе структуры, усе да адзіныя, вось гэта, які мы бачым, яны ўсе харэічныя. Просто калі мы маем 3 склады, то адлічваючы ад канца да пачатку чаргуючы націскі праз адзін, мы ніяк не можам атрымаць ніякага памеру апрача харэю. Калі мы будзем 5складовыя адлічваць, зноў у нас хочаш не хочаш выйдзе харэй. Таму ямбу практычна народнай паэзіі няма. Калі не лічыць там такіх ужо паўлітаратурных жорсткіх рамансаў і так далей, усе вершы, ну, на 90%, я потом скажу, што адхіляецца ад гэтага, харэічныя. І ў сілабічным вершаванні фактычна абсалютнае дамінаванне харэю. Гэта выклікае тым, што ў аснове ляжаць вось такія структуры. Структуры, якія мы назіралі ў выклічніках. Інакш кажучы, на што бабцы вучыцца складаць вершы харэем, калі гэты харэй закладзены самой прыродай у ёй. Яна, ой-ой-ой-ой, это ідеальны харэй. Лепшага харэю ніводзін верш няма, тут ніводнага збою няма. Ён абсалютны. Таму ёй застаецца толькі прапець, расцягнуць гэта ой-ой-ой, ну, замяніць яго на некае іншае слово. Ну і, карацей кажучы, яна можа спакойна складаць вершы, не думаючы пра то, як яны складае. Так само, як яна карыстаецца граматыкаю, склонамі, класамі дзеясловаў, найскладанейшымі праявамі класаў дзеясловаў непісьменныя людзі карыстаюцца, не задумваючыся, і ніколі не робяць хібаў. А вось якраз інтэлігенцыя, якая шмат думае, яна такіх навыдумляе пачвараў, такіх неправільных рэчаў, тому што шмат думае над гэтым і думае абмежавана. Ад гэтага абмежаванага бачання мовы узнікаюць всякая лухта. А калі чалавек на аўтамаце гэта ўсё робіць, то і у сваёй мове жыве як рыба ў вадзе, то ён не можа абмыліцца. Ну, каб нам далей разумець тое, што я вам буду паказваць, я прапанаваў замяніць
вот гэтую структурную схему заменить формулой. Вот. Все адзінкі з трохскладовым ядром я пазначыў літарай альфа. Прытым за аснову взяў жаночую ядро з жаночай клаўзулай, вот яно як бы просто альфа. Калі мужчынская клаўзула, то гэта мінус 1, альфа мінус 1, а калі яшчэ міслійская клаўзула, то 2 склады пасля канстанты, то альфа плюс 1. Пяціскладовыя ядры я пазначыў бета. І зноў жа з мужчынскай клаузулой бета минус 1, з жаночай просто бета, а з дактилічнай бета плюс 1. Это вельмі зручна, такая ось такое формульное позначение. І тому, калі вы бачыце альфа, ведаеце, што гэта трохскладовы колон з трохскладовым ядром. Ось. Хаця у яго складоў можа быць і не абавязкова 3, можа быць часцей за 4, можа быць і 5 складоў. Вось. Калі бета, то можа ад 5 до 7 складоў улучаць колон, у залежнасці ад таго, які лік мы пазначаем пасля беты. Ну, як бачыце, я буду вам паказваць адразу і структурныя схемы, і формулы буду паказваць, і паказваць, як вот з гэтых вот усяго толькі 6 колонаў, інварыянтаў колонаў, складаюцца абсалютна ўсе народныя песні, і іх просто бясконцае мноства. Вот, яны такія могуць задаваць камбінацыі, што просто часамі цяжка дадумацца. Ну, часцей за ўсё, як бы, спачатку некае ўтварэнне доўгае, адзінка, потым кароткае. Вот, ці дзве кароткія, а адна доўгая. Ну, гэта я тлумачыць вам не буду, гэта просто показана, што гэтыя ж самыя інварыянты, які вы тут бачыце, каляровыя, чорным показана, як яны могуць вар'явацца. Калі просто як бы формальныя, только ікты ўлічваць. То есть два варыянты, калі ўлічваць яшчэ розныя акцэнты, якія атануюцца, то чисто гіпатэтычна, гэта не фактычна, можна набраць іх 4 штукі. Ну, а калі ўлічваць яшчэ слова падзелы, як дзеляцца словы, это таксама ўплывае на рытм, то іх нашмат больш, ну, але некаторыя з іх просто не рэалізуюцца ў жыцці. Вот. Ну, вот, як гэта колоны злучаюцца ў вершы, вот тут схема страфы, вот гэта схема аднаго радка, дакладней сказаць, колона. Чаму я кажу, што нема радка, таму што народны верш не записываецца, мы можам тое, што кожны колон запісаць як асобны радок, а можам усе вот гэтыя 3 колоны запісаць як адзін радок, ну, як мы запішам, так і будзе. Вось. А як яно выконваецца, гэта зусім іншае пытанне. Вось. Таму далей вот я вам прадэманструю, што адбываецца ў рэальных вершах. Найбольш простая структура – это 8складовік альфа плюс альфа. Вось. Калі ну, я б сказал бы так, что калі не лічыць монасілабічных моў, то практычна ва ўсіх мовах свету, еўрапейскіх, азіяцкіх, там азіяцкіх, фіна-угорскіх, тюркскіх, індзейскіх, дзе загодна мы можам знайсці падобныя структуры. Это не залежыць ад блізкасці моў. Гэта залежыць ад тых фанетычных моў, якія тая ці іншая мова стварае. Безумоўна, што гэтыя структуры могуць па-рознаму мадыфікавацца ў розных мовах, але гэта ўжо іншае пытанне. Але ў прынцыпе ў аснове іх ляжыць тое, што мы выклікваем у выклічніках. І вот гэта два спалучэнні альфа плюс альфа, гэта ёсць аснова 8складовік. 8складовік – гэта самы пашыраны памер у свеце. Ніхто яго ні ад кого не пераймаў. Калі вы пачытаеце схему Гаспарова, як там пераймалі, адкуль які памер пераймаўся, то гэта крыху надумана. Я не хочу сказаць, што Гаспаров там дасведчаны і разумны чалавек, што ўсё гэта не так, але для таго, каб узнік 8складовік, не трэба было яго ні ад каго нікому пераймаць. Ён утвараўся сам сабою.
Можа быць, нейкія яго спосабы яго афармлення, там, ну, інакш кажучы, дробязі маглі толькі пераймаць. Так вось, як гучыць гэты васьміскладовік? Ой, у полі за гарой расце жыта для бядой. Гэта, можна сказаць, памер усіх часоў народаў. Ну, у нашай мове, як у нашай мове ёсць канцавыя, можа, ну, слово скончаться на натиск на апошні склад, то натуральна, што можа і восьміскладовік абсякацца да сяміскладовіка, ну, але фактычна структурна ўнутрана застаецца тым же самым восьміскладовікам. А на дворе снег напаў, а малойчык з коня спаў. Вось. У фальклоры вельмі часта восьміскладовік ператвараецца ў дзевяціскладовік. З-пад лесу цёмнага, з-пад явара, з-пад зялёнага. Вот. Ну, я вам чытаю як бы скандуючы, не піючы і не з выразам, а просто каб вылучыць рытм. Чым дзевяціскладовік адрозніваецца? Бачыце, тут у нас пасля націска аж два склады не пад націскам, але унутрана тая самая структура. Часамі паміж першым коланам і другім коланам, якім тут бачым, у полі за гарой, прыкладам, яны могуць злівацца ў нешта адно цэльнае, інакш кажучы, знікае цэзура. Вот гэты падзел, слова падзел, які ёсць, рэгулярны словападзел, які знікае паміж колам, ён можа змазвацца, і мы фактычна маем адзін цэльны восьміскладовы колан. Вот. Але генетычна ён паходзіць з такіх дзвюх рытмавых структур. Вось. Далей, ну, гэта вось мы разгледзелі тыя вершы народныя, якія складаюцца заснуюцца цалкам на альфах, на трох складовых ядрах. Я іх тут наўмысна нават паказаў фіялетавым колерам, каб вы бачылі, вот, як бы аднароднай структур тут у гэтых схемах мы назіраем. Тут на структурных схемах, не ў формулах, у формулах фіялетавым, а тут я пазначу чырвоным тыя самыя моцныя націскі, на якія трэба звяртаць увагу, якія апорныя. Вось тут на дворе снег напаў, тут, як бы сказаць, не зусім супадае націск. Гэта называецца інверсіяй у вершы. Я не буду тлумачыць, но я наўмысна інверсіі пазначаў блакітным, каб вы бачылі, што вот гэта ідэальная схема у рэальнасці не заўсёды супадае. Яна як бы статыстычна набліжаецца да гэтай схемы рэальнага верша, да ідэальнай схемы, закладзенай у нашай галаве, але можа часамі і моцна адхіляцца. Вот, так. А цяпер звернемся да структураў беты. Бачыце, тут у нас былі фіялетавыя, тут бачым зялёныя беты нас. Вот. І вось гэта бета, якая у чыстым выглядзе бета мінус 1, ну, гэта вядомая нам усім калядная песня «Го-го-го каза, го-го-го шэра». Вот гэта якраз ёсць тое, што ой-ой-ой-ой. Мы вымаўлялі вот гэты каскад пяціскладовых выклічнікаў, нават без клаўзулы жаночай, без нічого, чысты выгляд. Тут нават паўрадка гэта сапраўды выклічнікі. Вот. А ёсць пяціскладовікі іншыя будовы, вот ёсць, яны як бы могуць, ну, нават спалучацца, напрыклад, у Багушевіча, ну, там шасціскладовік, ось кручу я дудку, такое заіграю, што ўсім будзе чутка, там структура бета мінус 1 можа пераходзіць структуру альфа плюс 1. Так вось, быта і другая хараічная, дарэчы. Так вось, часамі канстанта пераносіцца на сярэдні склад. І тады ўжо мы маем пяціскладовую структуру, але вонкавая яна як бы мае аднолькавую колькасць складоў з папярэдняй, але унутрана яна абсалютна не падобная. Тут, можна сказаць, абсечаная бета, а тут нарошчаная альфа. А ў выніку дае і там 5.
Ну, от типовий приклад такого народного верша: «А калядачкі, бліны, ладачкі». Ось. До речі, гэты памер быў адкрыт яшчэ Традзяковскім, і яго з даўних часоў называлі рускім памерам. Яго вельмі шмат стылізавалі вершаў гэтым пяціскладовікам. Вот, і нават Сярэднеўскі лічыў вельмі старажытным, насамрэч не вельмі старажытны памер. Вось гэты якраз найбольш старажытны. У каза гэты памер мы можам аж у афрыканцаў дзе знайсці. А калядачкі, бліны, ладачкі гэта толькі ў усходніх славянаў ёсць. Нават у заходніх славянаў, паўднёвых славянаў такога памеру няма. Чаму? Каб узнік памер альфа плюс 1, каб пасярэдзіне была канстанта, для гэтага патрэбны вельмі доўгія словы. Вот. І якраз усходнія славяне, па-першае, маюць доўгія прыметнікі поўныя, ну не ўсе, але якраз у беларусаў поўныя прыметнікі вельмі добра пададзены, а кароткія прыметнікі іх амаль няма. Вось. Потым постфікся, які можа далучацца, ну, шэраг прыставак, безумоўна, прыстаўкі таксама вялікую роль адыгрываюць, хаця прыстаўкі ёсць не толькі ў нас. Адным словам, нашыя мовы маюць вельмі шмат падстаў для стварэння такой рытмавай структуры. Таму яна у нас і зарадзілася, і кананізавалася. Вот. Дарэчы, вот, цікавы выпадак, як можна зблытаць, калі не чуеш напева, не чуеш, як выконваецца песня, то можна не ўяўляць, дзе будзе гэтая канстанта. Напрыклад, вот, калі я не чуў стралецкай песні, як пушчу стралу, яна гучыць так: як пушчу стралу па ўсяму сялу, ось, то ну, сама пра сябе яна дазваляе, каб яе праспявалі, напрыклад, і як калядную. Як пушчу стралу па ўсяму сялу, мы можам і так, як пушчу стралу па ўсяму сялу, як пушчу стралу па ўсяму сялу. Разумееце, можна дваяка яе вымовіць і праспяваць, ну, але у рэальнасці яна пяецца вось якраз паводле першага варыянту. Вас тут перебить можно? Так, калі ласка. Запытаться, потому что вы рассказываете про песни, которые многие из их голосных распеваются. Так что там не одна голосная, а музычна там два гукі. Як пушчу стралу. Да? Так что там не пушчу стралу, а пушчу стралу. І наперед гэтым у вас было про калядачки. А там два А. Лядачки. А вось распяванне ні ў якім разе нельга блытаць з вершам. Я вам скажу так. Да. Мы з дапамогай распявання толькі можам вызначыць, дзе канстанта. Але мы не можам любы памер, ось, калі мы распяванне зводзілі да верш зводзілі да распявання, то у нас было б ну, одна и та же структура, один и той же хорей мог бы ператварыцца Бог ведае што. У гэтым якраз была вялікая памылка гэтак званых музычных тэорый, якія ў 19 стагоддзі яшчэ былі раскрытыкаваныя, таму што яны фактычна падганялі верш пад музыку. Іначе кажучы, я зразумела вашу пазіцыю, але я не спецыялістка про гэта гаварыць. Не, гэта вельмі добрая заўвага. Цікава было паслухаць вашу дыскусію пра гэта з этнамузыколагамі, которые глядзяць. Ведаеце, паміж этнамузыколагамі і вершазнаўцамі є страшэннае непаразуменне, вайна, хаця ў 19 стагоддзі якраз было наадварот. Філолагі казалі, што трэба вывучаць музыкантам, а музыканты казалі, што трэба вывучаць філолагам. Цяпер хутчэй наадварот. Кожны цягне коўдру на сябе, пры тым, што поўнае неразуменне, іншы зусім, як бы сказаць, спосаб апісання. Але, напрыклад, той жа Банін, ён якраз гэты ён пакінуў толькі рытмавы кампанент, ён прыбраў все астатнія кампаненты. Ну і фактычна, хаця ён
полемизовал с филологами, или он пришел до той же самой высновы, что приходили филологи. Иначе короче, есть, як вам растлумачить, ну, прикладно, вось я вам то есть я писал, у меня про гэта есть вялікі артыкул, і дарэчы у спісе літаратуры там один з апошніх, які мне, хотя может быть яго няма ў сеціве, на жаль. Вось, недавно вышел артыкул, где я на 50 сторонках полемизую з музычнымі тэорыямі, можно сказать. Тому, то я там, мне потребовалось 50 сторонок, каб растлумачыць. Але я возьму такое, например, слово нагул и наагул. Разумеете, яны адрозніваюцца толькі тым, што адным два а, у другім, але адным слово гуляць, а другім слово агульны, альбо вал і ваал возьмем. Дык вось, расцягнуць усякае слово можна як заўгодна, але калі слово сэнсоўнае, то мы у галаве уяўляем, як бы там не расцягвалі калядачкі ці калядачкі, там як бы не расцягвалі, але мы ведаем, што гэта слово калядачкі. Вось. Окей, может быть, с колядочками, ладно. Склад фонем константный. То-то-то, оно ніколи не то-то-то. Оно заўсёды то-то-то. Ну, якая розніца, як я это вымаўляю? Яно только сустракаецца толькі у фразах, которые константныя, і яны все у песнях. Мы не гаворым словом то-то-то. Таму можна паспрачацца. Але мне цікава было пачуць вашу думку. Дякую. Не подменяйте структуру, кажу, склад фонем константный, его нельзя изменить. Коли мы у слове вал зменим, додамо одно а еще, то будет ваал уже, это будет инше слово. Разумеете, а проспевать мы можем его як заўгодна. Иначе, короче, структуры вершаваны, яны злічальныя, их меньше. Музычных их много. Коли мы будем ісці ад большага до меншага, то мы утопимся в этом. Коли мы будем ісці ад меншага до большага, то мы хоть нечым разберемся. Вось. А потым, калі мы ведаем, якая структура ляжыць у аснове, то мы ўжо потым можем меркаваць, як яна можа распецца. Там там, я не музыказнаўца, я не ведаю, там, допустим, на 6 складоў, там, на 8 складоў можа 5складовую структуру распець. Это уже інша, это ваша праблема, музыказнаўчыя. Мы ведаем, что тут 5 складоў, все. Як бы их не распявалі. Так, далей. Значит, та же самая структура, такой ляжыць бета, только ўжо жаночай клаўзалай. Вось гэта голуб на чарэшні, голубка на вішні. Скажи, мой миленький, что у тебя на мысли? Ну же, я не пяю, я не читаю выразно, не декламую, я скандую. Вот, еще Томашевский обґрунтаваў скандаванне як способ познания ритму. Вот. Далей. При том, что вот я тут навмысно показал, что ніжэй гэта радкі суахілійскай мовы малі у кішыка, кітова садака, будзе татурука, квамля яле. Ну, голуб на чарэшні, голубка на вішні. Як бачыце, я не ведаю, як яно мусіла б гучаць па-суахілійску. Я разумею, што я совершенно сказіў суахілійскую мову, так само, як я сказіў спевы тут. Ось, але тым не менш, гэта адна і тая структура. Ось, якая пазначаецца як бета, у якой вось гэтыя чырвоным показаны моцныя пазіцыі. Такія. І зноў мы бачым вось тое самае, што бачылі ў выклічніках, 5складовае ядро. Ось. Далей один з самых пашыраных таких памераў у фальклоры, гэта 14складовік, ну, ці спалучэнне 8 плюс 6. Так вот дакладней было пазначыць. Вось. І ведаеце, я тут наўмысна, вот паглядзіце, узяў слово падобна, там было голуб на чарэшні, голубка на вішні, а тут сядзіць голуб на дубочку, голубка на вішні. Скажи, дзяўчыніца, што ў цябе за мыслі? Вось. Сэнсава, як бы, яны семантычна аднолькавыя, але рытмная структура зусім іншая. Вось спачатку ідзе альфа плюс альфа, потым плюс бета. Вось это альфа одна, вось сядзіць на голуб, на дубочку альфа другая, голубка на вішні, гэта ўжо бета. Зноў скажи, одна альфа, дзяўчыніца, другая альфа, што ў цябе за мыслі?
О, тут не пазначыў чырвоным один склад. Вось. Што ў цябе за мыслі, гэта бета. Зноў жа, вот гэты прыклад вельмі карысны і каштоўны для тых, хто, як кажуць, за музыкай не бачыць верша. Такія структуры ёсць, гэта, можна сказаць, адна з самых пашыраных рытмных структур беларускага фальклору, і в той жа час яна вельмі папулярна ў літаратуры, асабліва на шаніўскі перыяд, калі фальклор моцна ўплываў на літаратуру, яна была пашыраная. Ось, і калі б ўсё зводзілася да распявання, то, ў прынцыпе, яна немажлівая была па літаратуры. Вот тое, што структуры фальклорныя лёгка пераходзяць фальклор, ну, дакладней кажучы, што фальклорна пераходзіць у літаратуру, альбо літаратурны фальклор, наадварот, хаця, дарэчы, з літаратуры фальклор з вялікай цяжкасцю тэксты пераходзяць. Яны, калі пераходзяць, то яны такія паўфальклорныя, яны не зусім. Вот кажуть, что там «Зорка Венера» стала народной песней, это не так. Она не стала народной песней, потому что народная песня складаецца паводле формулаў. І рытм, і таксама формульны. Там няма формульнага рытму у вершы Богдановича. Вот, ні рытму, ні вобразнасці формульнай, нічого такого няма, таму яна можа толькі калі яна падсілкоўваецца літаратурнымі ведамі, тады яна жыве. Так узнікае гэта падсілкоўванне, яна, ну, максімум можа 100 гадоў пражыць такая песня. А народная песня, яны трансфармуюцца, з адной нараджаюцца другія, ось, і мяняюцца нейкія словы, мяняюцца вобразы, мяняецца лексіка з адной больш архаічна, менш архаічную, яны працягваюць жыць так, як і жылі 100 і 1000 гадоў там назад, ось, і амаль не мяняючыся. Вось. І зноў жа, ёсць выпадкі такія, калі вот там Харэй пяецца ямбам. Ну, зноў жа, ён можа распявацца як ямб, можа распявацца яшчэ, Бог ведае, які памер. Я нават гэтага не ведаю, як гэта робіцца. Але я ведаю, што якую я не возьму народную песню, я знайду Харэй. Гэта абавязкова. І толькі сляпы можа яго там не убачыць. І тое, што знаходжу менавіта Харэй, чаму я не знаходжу ямба, чаму я не знаходжу амфібрахія, чаму я не знаходжу якога-небудзь там Йоніка ці Петрыта, калі ўжо браць грэцкія памеры, а менавіта Харэй знаходжу. Ну, і чаму я яго знаходжу ў выклічніках? Ну, мне здаецца, што не бачу тут нейкай заканамернасці, казаць, што гэта выпадкова, што тут было б смешна. Так, добра. Вельмі цікавая структура, такая нарэдка сустракаецца фальклоры. І калі сустракаецца, то фактычна яна пераходзіць у вельмі часта звычайны 14-складовік, калі структура, дзе абсякаецца першыя два коланы, маюць мужчынскія клаўзулы. Іначе кажучы, абсякаецца адзін склад на цэзуры і ў канцы радка, ну, умоўнага радка. А мой муж, дай не душ, ляжыць за печку. Каб даў Бог, чтоб ён здох, паставіла б свечку. Я доўга думаў, напрыклад, адкуль у Купалы ўзялася такая структура, такія вершы, яны ёсць у Купалы, Цішкі Гартнага, ёсць Ламаносава, ёсць нямецкай паэзіі, вельмі вытачаная кампазіцыя. Паглядзіце, як яе можна прыдумаць. А у Купалы это верш, это 8 раздзел паэмы безназоўная, калі не маляць, і 6. Ну, Бог з тым. Беларусь на пуце ў хаце сваёй села, чарка мёду ў руцэ пазірае смела. Купала гэтую структуру праводзіць ад пачатку і да канца. У народнай песні яна можа, ну, на працягу 1-2 строф праіснаваць, а далей яна ператвараецца ў такую структуру, як сядзіць голуб на дубочку. Іначе вот гэтая жаночая клаўзула, она ўсё роўна з'явіцца, таму што вельмі цяжка ўтрымаць мужчынскую клаўзулу ўнутры радка. Але я вот гадаў, як можна было да такой вытачнай страфы прыйсці, пакуль я не прымеркаваў гэта да выклічнікаў.
Паглядзіце, як звычайна, калі взять набор выклічнікаў, вось 3 складовых і 5 складовых, то атрымаецца так: ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Іначе кажучы, 2 трыяды, 1 пентады. І вось вам гатовы гэты памер. Нічога не трэба прыдумляць. Іначе кажучы, ён фактычна закладзены ў нас. Чаму ён доўга не можа выжыць? Таму што словы занадта доўгія, таму яны цягнуць у бок звычайнага 14-складовіка. Ну, есть больш складаныя камбінацыі. Мне вельмі падабаецца такая камбінацыя. Я ў літаратуры, наколькі мне вядома, я толькі беларускай літаратуры, я толькі Богдановича паўтарыў аднаго разу, і то мала хто заўважыў. Вось. А ў полі вярба, пад вярбой вада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Вось тут гэту страфу можна назваць асіметрычнай, таму што мы спачатку маем бета минус 1 плюс бета минус 1, потым далей альфа плюс альфа, потым зноў бета минус 1. Вот, и атрымаецца такая, ну, я буду сказать, парадоксальная ритмичная композиция. Вот. И это не то, что яно выпадкова склалася. Калі мы возьмем гэтую песню, а ў полі вярба, там і яшчэ шэраг іншых песень, і розных варыянтаў гэтай песні, то яны, ну, з невялікімі адхіленнямі будуць паўтарацца на працягу кожнай страфы. У страфу будзе паўтарацца гэтая структура бета минус 1 плюс бета минус 1, альфа плюс альфа, бета минус 1. Альбо может быть просто бета плюс альфа плюс бета. Есть и такие варианты. Вось, але выпадкова такое не бывае. Ну, безумоўна, я не кажу, что кожны радок абсолютно изосилабічны. Ну, у радку могуць быць адхіленні, але статыстычна іх не шмат ад ізасілабізму. Можа, звычайна адхіляецца або на 1 склад, або на 2, ну, але калі на 2, то гэта ўжо скандал, а калі яшчэ на больш, то гэта я не ведаю. Вось. Ну, далей, вот, зноў жа такая вельмі цікавая фальклорная кампазіцыя. У нядзелю раненька на зары шчабятала ластаўка на моры. Вот, это композиция, тут у нас на первом месте бета стоит, вот, а далей альфа. Такие композиции, до речі, калі спочатку больше колон, а потом меньше, яны здараюцца рэдка. Звычайна альбо 2 меншыя, альбо якія ўтвараюць, як бы, ну, як вось 14-складовіку, 2 меншыя, якія ў суме даюць больше, а потым трэці вялікі. Вот. Альбо просто больше колон, а потым меньше. Вот. Ну, але бывает так. Ну, вось яшчэ вельмі цікавая 10-складовая композиция. За туманом нічога не видно, толькі видно дуба зелянога. Гэта спалучэнне альфа плюс бета и альфа плюс бета. Ну, альбо другі вариант, мы просто ставим тут лик 2, как бы помножаем. То, что мы в этой формуле растягнули, тут уже мы вот просто больше компактно за помогой лічбы перадалі. Вот еще так само вельмі цікавая такая в некой мере асимметричная композиция. Она сустракаецца асабліва часто ў жніўных песнях і пераважна на Віцебшчыне. Я нават на Палесе, на Гарадзеншчыне такія, мне ніколі не трапляліся такія рытмавыя структуры. Ай, дабранач, шырокае поле, жыта ядраное, ай, дабранач. Ну, тут як бы яны фактычна паўтарае структуру за туманом нічога не видно, вось, але за кошт паўтору, які, калі першы колон паўтараецца ў канцы, но стварае такую крыху адрозную структуру. Таму я нават на формуле пазначу, што вот гэта адзінка, што фактычна паўтараецца вось гэтая альфа, это фактычна паўтор гэтага. Дарэчы,
як вось расцягванне гуку, таксама і паўторы коланаў, таксама асобная праблема, тому што паэтычная страфа і страфа музычная, яны вельмі адрозніваюцца. Які-нибудь там двухрадковік, а што гэта двухрадковік, то часта гэта можам, напрыклад, зары, моры, бачыць за кошт рыфмы. Рыфма паказвае, што гэта вот адно цэльнае, але у адным месцы гэта можа быць проста праспявана як 2, гэта можа у другім месцы гэта можна праспявана як 3, там 4, як заўгодна. Паўтарацца радкі могуць быць па-рознаму, і гэта з гледзяшча музыказнаўчага будуць абсалютна розныя строфы. Вось. З гледзяшча філалагічна гэта вось адна і тая страфа. Проста яна як бы у выкананні па-рознаму множыцца. Так, ну вось яшчэ кампазіцыя. Я вам казаў, што альфа часамі можа злівацца так, што фактычна з 2 4складовых коланаў утвараецца 1 8складовы. Таму я гэта записываю як альфа коска альфа. Ну, тут вось альфа мінус 1 плюс альфа. Вось глядзіце, як атрымаецца прыгожа. Ах ты, зорка моя, зорка ясная, ты порой, не порой ты занимаешься. Тут 2 альфы з адыманнем аднаго складу на клаузале, а далей одна альфа, которая уже одна, дае наадварот дадаецца склад. Так бы такая пропорция, можна сказать, утвараецца. Ну і ў выніку дае гэта вельмі такі цікавы пераліў рытму. Ну а вось, калі у нас тут былі чыстыя альфы, то далей перед нами ходила Машенька по садочку, поколола ножечку на вишнечку. Тут наоборот, тут бета нарощенная, а альфа бета плюс 1, а альфа просто альфа. Вот. При тым, што, напрыклад, калі адбываюцца інверсіі, то іх не ўлічваць, то гэты памер, напрыклад, Штокмар яго пачытаў як, по-моему, як амфібрахій, але ён проста не ўлічыў того, што просто рытмавыя інверсіі адбываюцца. Але зноў жа тут бачым харэй. Іначе, што уяўляеце сабе, усе структуры, колькі мы разглядаем, абсалютна розныя, і ўсе яны харэічныя. Фактычна, калі літаратура гэта мастацтва мадыфікавання, то фальклор гэта мастацтва камбінавання. Калі адно і тое ж камбінуецца ў розных спалучэннях, розных прапорцыях, дае розныя вынікі. Ну, а вот класічная песня, такая вельмі папулярная ў ўсіх рэгіёнах выконваецца, такая адносна доўгімі коланамі ці перыядамі, ну вот, іначе група коланаў, якая паўтараецца, называецца перыядам. Вы бачыце, цячэ рэчанька невяліченька, скочу пераскочу, аддай маменька, аддай родная, за каго я хочу. Тут у нас альфа плюс 1 плюс альфа плюс 1 і плюс бета. Вось. Ну, гэта можна бясконца пералічаць доўга, вось, і ўвесь час будзем знаходзіць нешта новае, нечакана, нейкі нюансік, вось, іншую камбінацыю, вот, і мы не перастанем здзіўляцца гэтым камбінацыям, вось, іх будзе бясконцае мноства. Такі канструктар, у аснове якога ляжыць усяго толькі 2 ядры. Вот, уявіце сабе. Вот, спачатку яны памнажаюцца за кошт клаузала, потым за кошт камбінавання, ну і за кошт вар'явання націску. Таксама стварае пэўныя эфекты. Ну, а цяпер я пакажу трансфармацыі памераў. Ну, вось памер, які, калі б не было паўтору, то весна-красна наступае, вадой лугі залівае. Каб весна-красна не паўтаралася, то было так, весна-красна наступае, вадой лугі залівае, быў бы той же самы 8складовік.
Але калі гэта паўтараецца, а калі тут яшчэ ну, адбудзецца некая лексічная замена, то фактычна 8складовік ператворыцца ў 12складовік уже не з 2 коланаў, а з 3 коланаў. Вось кожны радок, ну, вот я тут запісаў іх радкі, вот вясна красна наступае, ён мае 3 такія калены, 3 коланы. Яны тут выразна адрозніваюцца у гэтай беларускай песні, гэта веснавая песня, вяснянка. Але можна ўявіць, што у нас, помніце, зліваліся коланы 4складовыя, 2 4складовыя у 1 8складовы, то можна ўявіць, што і 3 коланы 4складовыя могуць зліцца ў 1 12складовы колан. Вось, і ну, у славянскім фальклоры гэта паслядоўна адбылося на поўначы Расіі. Там галашэнні, і асабліва добра відаць у галашэннях, ну і часткова у эпасе, вот, маюць такую структуру такого харэя ці пэона, можна сказаць, шасцістопнага харэя з слізкай ці дактылічнай клаўзавай. Вот, ну, значит, бачите, вот 2 склады. Это значит, тут пасля константы, пасля апошняга націску, значит, слізкая клаўзава. Так вось, паглядзіце, як гарманічна гучаць гэтыя радкі. Вот. Из-под реченьки плывет до сера утушка. Эта утушка плывет да потихонечку, она хободы дает да помаленеченьку, голоском она жупит да жалобнешенька. Вот такая вот вельми пригожая, тоже сейчас крыху монотонная структура ператвараецца ў один цельный долгий колон. Вот. Хотя стыки, тут разломы, вот, нават где стоит вот гэтая да, я специально взял гэтая да у квадратнай дужкі, у тэксце гэтай дужкі ясна, што няма. Вось, каб вы бачылі, што тут стык яшчэ не знік. Апошні колон крыху як бы адлучаецца, але рытмічна гучыць як адна цельная структура. Вось, і вот на такой, тому вот тут мне показано как альфа плюс альфа при зліцці 3 колонаў можа ператварацца ў псі, іначе ж у одну такую доўгую, доўгі один колон. Гэта рытмная структура вельмі часто реалізуецца у былінах расійскіх. Ну вот один з таких типовых прыкладаў, классичная быліна, хотя тут таксама ёсць пэўнае адхіленне, збой. Вось, мы гэта зараз заўважым, паслухайце. Да и спородила Добрыню родна-матушка, да и возростила до полного, до возраста. Стал молоденький Добрынюшка Микитинец на добром коне в Чистополю поезживать. Стал он младый, змеенышей потаптывать. Приезжал Добрыня из Чистополя и сходил, так как Добрынюшка с добра коня. И он вошел в свою палату белокаменную. Проходил он по столову свою горенку, ко своей кородной он ко матушке. Вот. Ну, наколькі мне вядома, заходніх славянаў, там, паўднёвых таких структураў няма. Вось. Ну, прынамсі, яны не характэрныя для фольклору, гэта ўзнікла толькі ў расійскім фольклоры. Я не ведаю, якія прычыны, таксама як вот, мне не вераць, што суфікс чык-чык это не беларускі суфікс, калі у нас і з'явіўся, то толькі як такая, як гэта сказаць, пранікнення з расійскай тэрыторыі. Тое самае і вось гэты памер былінны, ён, калі прасачыць яго арэал, то можна будзе заўважыць, што ён таксама пратачыўся да нас.
Ну, вось той же самы памер, той же самы шестистопны харэй з трымя моцнымі такімі паэнічнымі іктамі, але ўжо не 12-складовы, таму што мужчынская клаўзула. Структурно такі самы вот у беларускай песні. Тое, што яна вясельная песня, ну, але яна падобна нечым да жорсткага романсу, і тое, што яна зведала расійскі ўплыў, ну, от лексічна гэта відаць. Вот. Я не думала сягоння угарэць. Прыйшоў вечар, галава стала балець. Я не знаю, чым галоўку падлячыць. Заказала самавар залажыць. Закіпелі самавары на стале і прыўдарылі удары ў галаве. Ах вы цветікі, руснячыкі мае. Ну і гэтак далей. Вось. Ну, ўжо гэта гіпотэза, але я сцвярджаю, што такога кшталту памер ён прыйшоў з поўначы да нас, з расійскай. Альбо праз літаратуру. Вот. Ёсць у нас уплывы, напрыклад, і польскай. У польскай мове націск падае на перадапошні склад. Таму, ну, калі мы маем пяціскладовы колон, і калі націск падае на перадапошні склад, то ён просто ніяк не ўпісваецца ў харэй. Зноў жа, як і чаму гэта знікла, я не магу растлумачыць, але у гэтым выпадку мы маем вось такую структуру: дажалі жыта аж да дарогі, а ў нашага пана борздае ногі. Не жалуй пані белага сыру, дасць Бог пані добрага сына. Ну, часамі гэта структура можа якраз пры выкананні ператварацца ў спалучэнне ямбічных коланаў, калі нібыта ямб узнікае. Самі дактылічныя, але ну, якраз больш такая, як гэта сказаць, дамінантная структура, у якую імкнецца ператварыцца. Это памер, гэта дактылічная. Гэта можна было б назваць чыстым дактылем, каб тут не была аднаасаблівасць. Ён вось на цэзуры бракуе аднаго складу, каб ён быў у поўнай меры дактылем. Вот тут, дзе зялёненькі на цэзуры, бачыце, для дактыля тут няма аднаго складу. Гэта вельмі дзіўны такі дактыль, як бы сказаць, які можа спалучацца з харэем. Насамрэч, это польскі 10-складовік. У беларускім фальклоры ён сустракаецца, можа быць, не так часта, як у польскім, але даволі такі пашыраны. А у песнях 17 стагоддзя, 18, якія ў старажытных зборніках знаходзім, там такія песні нашмат часцей сустракаюцца. Это таксама фактычна мадыфікацыя, якая адбылася пад ціскам, я думаю, мовы, польскай мовы. У гэтым выпадку і як папярэдняя мадыфікацыя адбылася пад ціск паводле нейкіх законаў расійскай мовы, тут польская мова зноў жа гэта інфільтравалася ў наш фальклор, у нашу мову, ну і дало, як бы, узбагаціла, разнастаіла гэтыя памеры. Добрый вечар, выбачаюся, можна перабіць вас? Так, ласка. А у польскай мове ж націск на перадапошні склад, то як там будзе это гучаць? Дажалі жыта у нашего пана і гэтак далей? Ці як? Ну так. То бок там будзе іншыя націскі, іншыя месцы. Іншыя націскі. Тут же галоўнае вось што, каб гэты памер захоўваўся, важна, каб быў націск на канстанце, на месцы, і каб была аднолькавая колькасць складоў. А як тут вось на працягу колана ён скача, гэты націск? Кажу, ён можа то ў дактыль, то ў харэй, то ні другое ператварацца, што заўгодна. Ясна. І гэта, кажу, гэта ўсё накладвае мова. Вось. На расейцаў часткова гэта структура паўплывала. Напрыклад, Традзякоўскі, на яго, відаць, польскі фальклор, польская літаратура ўплывалі. Вот помніце ягоны «Начну на флейте, стихи печальные, зря на Россию, через страны дальние». Гэта ж той же самы памер. А потым жа, заўважце, зноў жа матыў флейты у Дзяржавіна. «Что ты заводишь песню воейную, флейте подобно, милый Снегир», як на смерць Суворова напісаў. Калі б ён не пераймаў Традзякоўскага, то ён бы не ўжыў бы флейты. Разумееце? Памер аднолькавы, флейта ёсць, ясна, што это прынята з Традзякоўскага. І, карацей кажучы, расійскія літаратуразнаўцы вывучаюць, дзівяцца, ой, што ж за такі памер, такі дзіўны. Правда, ён месцамі збіваецца на звычайны дактыль Дзяржавін. Не могуць зразумець, а ўсё вельмі проста. Крыніца яго вось польская мова. Ну, а вось, дарэчы, як гучыць беларускім агучванні
сербский эпичный верш. Помните, там было у нас были такие вот радки, за туманом ничего не видно. Помните вось? Так вот, это памер, калі польский 10 складовик, это 5 плюс 5, он дактиль плюс дактиль. Вось, то сербский это 4 плюс 6. Ось. Богданович якраз стилізував. Вот это верш Богдановича, який стилізує сербський епічний верш. Хто там едзе по косову полю? Едзе ў полі, далі баш адважны, слаўны шэршань на жуку рагатым. Дзень ён едзе, і другі, і трэці, на чацвёрты к мору пад'язджае, што калюжай у людзей завецца. Ну і гэтак далей. Богданович, вот, дарэчы, Востоку спрабаваў стилизовать сербский памер. Потом Пушкин, помните, песни западных славян. Ось. И они вельми его порушали, короче, они зробили такие и не сербские, и псевдонародные, наш, может, они цікавые в певному сенсі, але вельми спречные, глядячи такого, як это сказать, ну, некой народности, аутентичности и так далее. Это их стилизация. Богданович просто идеально передал сербский памер. Вот. Ну, это памер не только сербский, он и у болгаров поширений и так далее. Ось, такие асимметричные, это асимметричный 10 складовик, у них есть асимметричный 8 складовик. У нас это, ну, например, вот польская песня «Червона ружа, трояка, мялом я менже, пияка». Вот. Это не 4 плюс 4, а 3 плюс 5. Восьмискладовик. У грузинов, до речі, вот есть шаиры. Шаиры высокие, это наш 4 плюс 4. А шаиры низкие у грузинов, это 3 плюс 5. Вот. У белорусской литературы таким восьмискладовиком я ведаю только один верш. Это Янки Лучины. Я же там, вот же вылетел из головы этот верш учить. О, бог ты мой. Вот что значит, ну ладно. Я зараз вибачаюся, я мушу попередити, у нас застається каля 10 хвилин всього. Я уже завершу, все, фактично я завершу. Добре. Ось, практично вот тут я только покажу матричную строфу, калі вельмі складаная строфа, то бачите, фактично яна композиция складаная, але каб яна не забылася, то фольклоры яна просто повторяется мальдасловно. Вот чорнымі это элементы, які меняются, чырвоным показаны элементы, якія ці ў лузе не травинка росла, ці ў лузе не зеленая была, взяли мяне, покосили, до копочки положили, така доля моя. Ну, і зноў жа это далей пшеничкой, там, ну и пошло вось гэтак далей. Вось гэта колоны, якія бяруць удзел у стварэнні народнага верша, я іх размясціў такую вот піраміду. Бачыце, як яна гарманічна, все, калі мы ад канца адлічваем, ось так, такую структуру. А тое, што беларускай літаратуры уласцівы сілабізм, вось паглядзіце, песня запісана Гарэцкім, тут нават фонетыка. Вот, бачите, подлічена 7 складов, 28 радков, 100% семискладовые, все абсолютно. Вот. Там же знала, ведала свою долю горку, женить бы несчастным, як бы замуж не пошла, жила б я в девоньках. Ну вот, короче, все, я теперь слухаю питання. Ну вот, кажуть, что кончается, питання ніхто не задає. Ну, хіба толькі павіншаваць ці чуваць, да, што это падобна на адкрыццё, калі сапраўды выводзіць увесь фальклорны парадыгму хараічны, і вот коланамі гэта раскласці, то это вельмі такая ўдалая канцэпцыя, таму што я параўноўваю Ралько, верш і мова вот беларускі вершазнаўства 60-х гадоў, так, вот это падаецца сапраўды, как это сказать, новая эвалюцыя. Магу толькі павіншаваць тут. Дякую, Олесь. Мне гэта тым больш вельмі прыемна ад цябе пачуць добрыя словы, што ты ставіўся і крытычна да некаторых маіх. Нет, там, дзе аб'ектыўна, там аб'ектыўна. Ну, все равно дзякуй, вось, як бы там, я згоден ці не згоден, можа для кагосьці і там было цікава, але мне вельмі прыемна, што хоць я нешта знайшоў і для цябе цікавае в сваіх лекцыях. Так.
Ну, тады пакуль вы думаеце над пытаннямі, що у нас там колькі 5-6 хвілін засталося, то вот я яшчэ звярну увагу на гэты верш. Паглядзіце, вось ведала горкую, няшчасненькую девочках, тут нават канстанта нідзе не збіваецца абсалютна, як і за сілабізм, так усюды націск паслядоўна праходзіць. Вот толькі тут як бы замуж не пышла, ну, тут цяжка сказаць, як павінен быць націск, гэта трэба чуць, як націск тут размяшчаецца. Вось. Так я загаварыўся на гэтую тэму, што ў мяне як бы няма асаблівага жадання вяртацца і псаваць сабе нервы з гэтым прыўкрасным. Можа, я задам пытанне, магчыма, яно вельмі простае, а можа, вы пра гэта і казалі, а я прапусціў. Так, так. Ну, націск і рытм, што важнейшае, у нас аканне, і вось голуб на чэрапчні, галубка на вішні, голубка ці галубка, бо калі рытм патрабуе, ну, іншае месца, чым ёсць націск, то ці там узнаўляецца о, ці не і чаму? По-моему, яно захоўваецца, але гэта трэба, вось гэта я не магу тэарэтычна сказаць. Ну, яно можа захоўвацца і не пад націскам, таму што, ну, мы бачылі, што калі мы выкрикваем выклічнік о, і калі ён стаіць у слабой пазіцыі, то ўсё роўна ён застаецца о. Вось, я думаю, што і там, ну, але гэта можа быць залежыць ад індывідуальнага выканання, іначе вот, тут шмат чыннікаў, які можа ўплываць на... Можа там нагул не быць о, не а, там, ось, як бачыце, тут вельмі шмат «ы» у песню Гарэцка. Ну, это асаблівасць дысіміляцыйнай аканні, але выкананні гукі зусім не падобна да сябе могуць рабіцца. Тацяна мне якраз хітае галавой, таксама я удзячны хоць у нечым мяне падтрымала. Рытм важнейшы за націск атрымліваецца, так? Ну так, рытм вельмі вялікую роль адыгрывае. Хаця, безумоўна, што... Тут слабенькі націск, перапрашаю. Галубка на вішні. Яно не галубка і не голубка, а галубка. Ну так. Натуральна там ідзе. Але все ж таки про самыя старажытныя спевы, яны былі не паэзіі, яны былі паэзія і музыка адразу, так што это не толькі паэзія, так што там яшчэ ёсць над чым працаваць. Скажу так, ёсць над чым з вами пагаварыць. Я, дарэчы, быў бы рады з вами пагаварыць. Вы можете пакінуць нейкія на вас свае каардынаты. Мы абмеркавалі, я просто быў бы удзячны, калі б выслухаў вашу крытыку. Мне якраз часамі гэтага бракуе. Беларускіх вершазнаўцаў заўсёды было мала, а калі яны ёсць, то яны не звязаныя з музыкаю. І фактычна мне даводзіцца варыцца ўласным соку. А кансерваторскія, па-мойму, гэтага з іншага боку падыходзяць. З іншага боку. Там таксама не ведаеш, да каго падысці і як. Мне сумуя з музыказнаўцам вельмі патрэбна. Я не хочу замыкацца ў вялікай вежы славовай косці вершазнаўства. Это было б глупства. Але і гэтым музыказнаўцам таксама варта прыслухацца. Мы ж таксама філолагі да нечага дайшлі да таго, да чаго вершазнаўцы не дайшлі. Я, ведаеце, з адной жанчынай улетку гаварыў, якая піша вершы, добрыя вершы піша, і сама музыкант, але не ведае ніводнага памера. І я так зразумеў, што для чалавека, які мае музычны слых, пачуццё музычнае, для яго гэты памеры абсалютна не патрэбныя. Якімі мы карыстаемся, ён імі карыстаецца інтуіцыйна. Але гэта не значыць, што ён не піша тымі ці іншымі памерамі. Ён іх проста не ведае. І гэта іншая сістэма. Музыка — гэта сістэма, якая надбудоўваецца над словам. І яна паглынае слова. Я пра гэта пісаў, што фактычна паглынае на такой ступені, што слова як бы не заўважаецца. Таму музыказнаўцы могуць казаць, да там нічога няма такога, таго, што вы філолагі гаворыце, тут же толькі тое, што мы бачым. Але яны бачаць якраз другую, як казаў Лотман,
як это, не сігнальне, то упало сігнальне, а там другую знаковую систему, яка надбудована над першісною системою, над словом. Ось. Самые цікаві адкрыцці цяпер на сутыку розных навукаў, на сутыку розных падыходаў. Так што Ну, так. Ось. Ну што, можа, яшчэ які-небудзь рэплікі ці... Так, у Нас- нас літаральна пара хвілін застаецца, таму калі хтосьці хоча выказацца, то вось зараз самы час. У мяне ўжо будильник празваніў, што я ставлю 3 звонкі на працягу сваіх лекцый, які мне напамінаюць там, дзе сярэдзіна, дзе канец, што все ўжо, мой час скончыўся. Ну, раз пытанняў больш няма, разважанняў таксама, то я не маю маральнага права забіраць гэты час у іншых. Дзякую вам за ўвагу, мы развіваемся. Віншаванне поспеху. Шчыра вам Дзякуй. дзякуй. Дзякуй вам таксама, всего добрага. Да пабачэння. До побачення.